Добрый дзень усім добрым людзям. Вось два блока цыліндраў V-абразных Брэкстратон для рухавікоў матаблока. Яны ўсе вельмі старыя, 97-го году вытворчасці. Мы іх здавалі ў рамонт, каб паглядзелі іх, каб выбралі лепшы. І яны выбралі лепшы. Вось гэта яны зрабілі замеры тут. Нанеслі нам хон у сярэдзіне ў цыліндрах, а хон патрэбны для таго, каб масла лепш цякала і новыя кольцы яго здымалі, каб ён не гарэў. Але што вот цікава паглядзець па гэтых блоках цыліндрах, што у сярэдзіне. Вось гэты, які быў ушатаны, і тут, дарэчы, выработка аж 0,7 мм. То есть яны сказалі, тут толькі гільзаваць уже, ну ніяк нічога не зрабіць тут. Паглядзіце, як тут згарала масла. Вось усё ў сярэдзіне такое карычневага колеру. Усё. А вось гэты больш-менш, даже не больш-менш, а ён чысцюлькі. Гэты блок цыліндраў. І мы яго будзем выкарыстоўваць далей для працы. Таму што майстры сказалі, ён яшчэ ў вас паходзіць. Вось так. Па колеру, калі разабраць, уже адразу бачна, што, дзе і як. Усім усяго найлепшага.